Выбор альма-матер, медуніверсітэты і IT-спецыяльнасці больш не ў топе сярод абітурыентаў. Музыка пад адкрытым небам. Фестываль тутака пад Беластокам збірае беларусаў. Памаранчавы уікенд, панаванне спёкі зменіцца навальніцамі. Гэта аб'ектыў Анастасія Русецкая. Вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Намеснік памочніка дзяржсакратара ЗША ў справах усходняй Еўропы Крыстафер Сміт неўзабаве пакіне сваю пасаду. Пра гэта паведамляе выданне «Зеркала» са спасылкаю на ўласныя крыніцы. Сміт курыруе ў дзярждэпартаменце ЗША сувязі з Беларуссю. Ён некалькі разоў прылятаў у Менск для перамоваў з Лукашэнкам наконт вызвалення палітвязняў і зняцця санкцыяў. Сам Сміт пакуль не пацвярджае інфармацыі пра свой меркаваны сыход з пасады. Мы звярнуліся по каментар у офіс Святланы Тихановскай. Все кадровые решения и призначения они повинны обещаться, конечно, отповедными структурами, установами, тому я не могу не подтвердить, тут не обвергнуть некие згадки. Головне, что праца по вызволении белорусских палітвязняў, она не залежить только от одной особы, и тут кірунак, які координує и является основным руховиком, этим является Джон Кол, специальный президентский посланник. Он мае полную падтрымку президента США и дзяржсакратара Рубіо, і тут да гэтай працы таксама далучаны і дзярждэпартамент, і каманда Джона Коула. Таму тут незалежна ад таго, дзе б у будучыні не працаваў спадар Крыс Сміт, праца па вызваленні палітвязняў будзе працягвацца. Сёння ў большасці беларускіх установаў вышэйшай адукацыі фінальны дзень прыёму дакументаў на бюджэт. Выключэнне толькі для сельскагаспадарчых і сілавых ВНУ. Там уступная кампанія на бюджэтную форму навучання працягнецца яшчэ 2 дні, да 19 ліпеня. Як выглядаюць папярэднія вынікі сёлетняй уступнай кампаніі, распавядзе Марыя Сысой. Не давайте суете последнего дня испортить вашу будущую и лучшую мечту. БГМУ ждет решительных абитуриентов. Але магчыма, ажыятажу ў медуніверсітэтах сёлета не будзе. Пасля таго, як улады адмянілі платны набор для беларусаў на ўсе спецыяльнасці, апроч фармакалогіі завочна. Месцаў дадалі бюджэтнікам і мэтавікам. У выніку апошні дзень прыёму дакументаў на бюджэт паводле стану на 15:00. Невялікі конкурс з'явіўся толькі ў Менскім і Гомельскім медуніверсітэтах. У Віцебскім і Гарадзенскім недабор. Хоць многие уже выбрали мэтавае скіраванне, баючыся вялікага конкурсу. Я выбрала для поступления лечебный факультет Гродненского государственного медицинского университета на целевой основе. Это дает мне уверенность в том, что я смогу точно поступить сюда, и дает основу тому, что я смогу дальше работать. Што праўда, менавіта апошні дзень у прыёмных камісіях традыцыйна самы напружаны. Шмат абітурыентаў да апошняга сочаць за лічбамі і ацэньваюць свае шансы. Большасць ВНУ Беларусі ўжо закрыла прыём дакументаў на бюджэт. Дэдлайн быў сёння да 18:00 вечара. Вось на сельскагаспадарчыя факультэты і ў сілавыя ВНУ прыём цягнецца аж на 2 дні болей. Привет, это студент БГСК? Нет, а что это? Это лучшая горная вуз страны, где подача документов с 12 по 19 июля на 2 дня больше, чем в других высших учебных заведениях. Поступай к нам, мы ждем каждого. Станам на 15 ліпеня ва ўсе беларускія ВНУ падаліся толькі 28 тысяч абітурыентаў. Пры плане 49 тысяч бюджэтных і платных месцаў. Але міністр адукацыі ўжо азначыў вось такія тренды. В этом году очень большой популярностью пользуются инженерные специальности, классические. Это очень такой серьезный тренд, и он не может не радовать. Мы впервые увидели достаточно высокую потребность у агропромышленного комплекса. В качестве антитренда, который мы видим, который несколько нетривиальный для нас, который требует еще нам анализа, это низкая востребованность IT-специальностей. Маўляў, сёлета на IT-спецыяльнасці не будзе высокіх конкурсаў і прахадных балаў. Пры гэтым летась на спецыяльнасць інфармацыйныя сістэмы і тэхналогіі ў БДУІР трэба было набраць 392 балы, а сёлета толькі папярэдне 384. Калі ў тым жа БДУІР на бюджэт ужо сфармаваўся конкурс, то, напрыклад, у сельскагаспадарчую акадэмію ў Горках на большасці факультэтаў пакуль недабор. Если ты любишь животных,
то поступай на мой факультет. Падобная ситуацыя ў вайсковай акадэміі. Пакуль што падаліся 787 абітурыентаў, пры плане 800. Відаць, істотнага конкурсу не будзе і тут. Адметна, што гэтыя ВНУ найбольш актыўна сябе рэкламуюць у сацыяльных сетках і офлайн. Хочу поступать на факультет криминальной милиции, потому что в моей школе проходила агитация, меня очень заинтересовала эта профессия, я решил поступать на этот факультет. Ужо на стадыі падачы дакументаў у бацькоў абітурыентаў узніклі новыя пытанні да ўступнай кампаніі. У соцсетках яны абураюцца. Ёсць спецыяльнасці, дзе колькасць пазаконкурсных заявак ад алімпіяднікаў і ліцэістаў набліжаецца да колькасці бюджэтных месцаў. А значыць, іншыя абітурыенты з высокімі баламі проста не пройдуць на бюджэт. Марыса Собелсад. Ва ўрочышчы Барок на Падляшшы ля польска-беларускай мяжы распачаўся фестываль «Тутака». Імпрэзы, творчыя сустрэчы, квізы і канцэрты беларускіх зорак. Арганізатары заяўляюць даволі маштабную праграму. Будуць і заняткі, падрыхтаваныя нашым тэлеканалам. Белсад традыцыйна выступіў інфармацыйным партнёрам фестывалю. На фэсце працуе наш корэспандэнт Андрей Сульжыц. Андрей, прывітанне і перадаю табе слова. Вітаю, Наста. Мы знаходзімся у самым сэрцы польскага Падляшша, дзе літаральна ў 20 кіламетрах ад мяжы з Беларусю набірае абароты фестываль беларускай культуры «Тутака». Сёлета ёсць некаторыя змены. Напрыклад, арганізатары кажуць, што гэта ўжо больш не проста музычны фэст, а гэта незалежная прастора, дзе вольная беларуская культура існуе без цэнзуры. Як кажуць арганізатары, галоўны прынцып пляцоўкі не проста разважаць пра свабоду, а рэальна жыць і карыстацца ёй проста тут і цяпер. Пра іншыя падобныя адрозненні ад леташніх фестываляў нам распавёў яго арганізатар. Давайте паслухаем, што ён нам сказаў. Zjawiło się nowe namiotne pole. W tym godzie my nazywamy to pole łucznym, потому что tam możecie bawić czas bezprypnna, a jest pole niedaleko, jakie w tym godzie nazywamy cichym, no gdzie prosimy od północy do 8 ranicy dać ludziom prosto pospać. I na tych polach tak samo, dziękując buduj swoje, zjawili się dusze z gorącej wodą. Пакуль мы знаходзімся з вами ў прямым эфіры на розных пляцоўках, на дыскусійных пляцоўках завяршаюцца розныя лекцыі, напрыклад, пра палітыку і асабліва пра культуру. Рознага кшталту майстар-класы праходзяць. Асабіста я пабываў на майстар-класах, дзе мы рабілі саламяных конікаў, напрыклад, шылі магічных лялек, таксама паўдзельнічалі ў квізе. Таксама навокал вы можаце пабачыць велізарная колькасць рознага кшталту крамаў, дзе прадаюцца сувеніры і всякія дробязі. Вось у адным з такіх пунктаў продажу мы выпадкова сустрэлі праваабаронцу Насту Базар, якая літаральна на некалькі дзён падчас фестывалю трошкі змяніла прафесію і пачала прадаваць новыя сувеніры. Давайте паслухаем, што яна нам распавяла і што яна прадае, паглядзім. Давно хотела заняться чем-нибудь таким, что можно робить руками, не только ж правообороной заниматься, так сказать. Вось. И вырашила, что хочу иметь такую вершницу, как я хочу ее бачить, каб она была, ну, такая, как вы бачим. Меч я заменила на огонь, потому что я лишу, что женщины несут светло. Ну, як бы там не казалі арганізатары, все-таки для большасці «Тутака» гэта найперш музычны фэст. І акурат вот у чаканні музыкі тут зараз все і бавяць час. Першымі, літаральна праз некалькі гадзін, на сцэну выйдзе гурт «Рімі». Асаблівасць яго такая, што гэты гурт нарадзіўся непасрэдна тут, на гэтай пляцоўцы падчас фестывалю Басовішча. І вось літаральна праз дзесяткі гадоў яны сюды зноў-такі вяртаецца. А затым на сцэну выйдзе Анастасія Рыдлеўская. Так што не переключайтеся, пазней у студыі Белсад мы яшчэ раз павядзем вам некаторыя падрабязнасці. Наста. Дзякуй, Андрей. Гэта быў Андрей Сульжыц, які зараз знаходзіцца на фестывалі «Тутака». Карыстальніца Трэц выклала відэа з лячэбна-кансультатыўнай паліклінікі, што на вуліцы Камсамольскай у Баранавічах. На ім вялізныя чэргі за даведкамі на праходжанне камісіяў для атрымання пасвядчання кіроўцы, афармлення на працу ды іншых патрэбаў. У роліку аўтарка выказала абурэнне тым, што платная паслуга так дрэнна арганізаваная. Відэа сабрала блізу 150 000 праглядаў. У каментарах людзі абураюцца сітуацыяй ды тлумачаць вялізныя
вялізныя чэргі арганізацыйнымі памылкамі, у прыватнасці адсутнасцю работнікаў у рэгістратуры. Зрэшты, адна з каментатарак запэўнівае, што цяпер сітуацыя выправілася. Рэгістратары запрацавалі і чэргі зменшыліся. Узбекістан вылучыць сродкі на пабудову сельскагаспадарчага прадпрыемства ў Віцебску, а узбекі ў калгасах будуць працаваць за $700. Як такая супраца з Ташкентам паўплывае на беларускую сельскую гаспадарку? І чаму выключна іміграцыя не ўратуе вёскі? Вітаў Ціўчык. Яны палюбяць Беларусь, заявіла Наталья Качанова пра мігрантаў з Узбекістану. Старшыня Савету Рэспублікі сустрэлася з замежнымі працаўнікамі на Наваполацкім біямехзаводзе бытавых другасных рэсурсаў. Ментальна мы вельмі падобныя. Гэта працавіты народ. Мы сябруем з гэтай краінай. Сёння ж з узбецкімі працаўнікамі на МАЗе сустрэўся намеснік дырэктара агенцтва міграцыі Узбекістану Элёр Таштыміраў. Цяпер на дадзеным прадпрыемстве працуюць больш за 120 грамадзянаў Узбекістану, атрымліваючы заробак у сярэднім ад $800 до $1000 США. Ужо неўзабаве ў Віцебску маюць адчыніць аддзел агенцтва міграцыі Узбекістану, а ў Беларусь на сельскагаспадарчыя прадпрыемствы маюць скіраваць 5000 узбекаў. У панядзелак прыехалі першыя 255 чалавек. У сераду ў сеціве з'явілася відэа са скаргамі на ўмовы працы, маўляў, абяцалі заробак да $1200, а па факце заплацяць 500, з чаго больш за палову з'едуць кошты пражывання ў Беларусі. Але адразу ж быў узняты іншы ролик, у якім узбек распавядае, заробак будзе $700, а беларусы забяспечаць бясплатнае пражыванне і харчаванне. Канкрэтна гэтае прадпрыемства спачатку прапанавала заробак у $500 у месяц. Гэта значыць, што вось гэты заробак яно лічыла рэнтабельным і вымушана было яго павысіць пасля таго, як узнік вось гэты публічны скандал. Афіцыйны медыянны заробак у сельскай гаспадарцы ў Беларусі за травень склаў $775 у эквіваленце да выплаты падаткаў. Сегодня это нормальный заработок для 16-часового рабочего дня. Сегодня на селе уборочная идет, и действительно люди работают по 16 часов, то есть 2 смены. Но если разделить это пополам, то это будет 350. И нормальная зарплата у нас 1000-1500 рублей. Беларусы з'язджаюць з вёсак у гарады і за мяжу. 5000 мігрантаў сітуацыю не выправяць, перакананыя эксперты, а ініцыятывы маюць больш палітычны характар. Лукашенко ўжо не першы год мы ведаем, спрабуе вырашыць праблему дэфіцыту кадраў у Беларусі. Там да гэтага у нас былі, як мы памятаем, гэтыя знакамітыя 150 000 пакістанцаў. Зараз ён кажа пра 5000 узбекістанцаў. Тым часам Узбекістан не толькі прысылае працаўнікоў, але і рыхтуецца вылучыць сродкі для стварэння ў Віцебску малочнага комплексу, заводу, дрэваапрацоўкі і лагістычнай кампаніі. Пра гэта гаварыў на нарадзе ў Ташкенце прэзідэнт Узбекістану, але не ўдакладніў, ці вядзецца гаворка пра крэдыт для беларускіх прадпрыемстваў. Да, это будет новое производство, новое предприятие. Но у нас колхозы, они крайне неэффективные. И для того, чтобы отдать долг, вот тот колхоз, которому эти деньги выделятся, как бы его там ни называли агрохолдинг или еще, все равно это колхоз. Это колхоз, где нет хозяина и который крайне неэффективен. И ему придется отдавать этот долг, скрипя зубами, и самостоятельно он его не сможет отдать. Сёння ж старшыня палаты прадстаўнікоў Ігор Сергіенка падкрэсліў, што беларускі бок выконвае ўмовы прыёму працоўных мігрантаў з Узбекістану. Вітаў Ціўчык, Белсат. Звычайны званок пра начны шум выявіў забойства. У следчым камітэце расказалі пра злачынства, якое адбылося ў Слуцку яшчэ 15 студзеня. Паводле міліцыі да іх звярнулася жыхарка шматпавярховіку, якая пачула грукат з кватэры за сцяною. Міліцыянеры, якія прыбылі супакоіць гучную кампанію, знайшлі ў кватэры труп. Як выявілася, гаспадар кватэры зладзіў вечарыну. Падчас распівання алкагольных напояў два госці пасварыліся, і 42-гадовы мужчына пачаў збіваць свайго 62-гадовага знаёмца. Гаспадар кватэры спрабаваў спыніць бойку, але спужаўся пагрозаў і зачыніўся ў іншым пакоі. У выніку збіты мужчына загінуў. Супраць агрэсара завялі крымінальную справу, яму пагражае ад 8 гадоў зняволення да смяротнага пакарання.
У Гомлі ВІЧ заразіліся падлеткі. Пра гэта паведаміў мясцовы цэнтр гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Паводле арганізацыі, за першую палову гэтага года на вірус імунадэфіцыту захварэлі 78 асобаў, сярод якіх апынуліся падлеткі ад 15 гадоў. Іх колькасці і абставіны заражэння эпідэміёлагі не ўдакладнілі. Пры гэтым, паводле спецыялістаў, у агульных лічбаў колькасць асобаў, якія заразіліся, на 34% меншая, чым за аналагічны перыяд летась. Больш за 2/3 новых інфікаваных належаць да ўзроставай групы ад 15 да 49 гадоў. Ёсць сярод выяўленых выпадкаў і асобы старэйшыя за 60 гадоў. Асноўны шлях заражэння палавы. У структуры фактараў рызыкі 41% прыпадае на людзей, якія практыкуюць выпадковыя палавыя сувязі. Яшчэ чвэрць на палавых партнёраў людзей, якія жывуць з ВІЧ, кажуць у цэнтры гігіены. І да навінаў спорту. Адразу 3 беларускія клубы працягнуць барацьбу за выхад у асноўную стадыю футбольнай лігі канферэнцыяў. А самі клубы хваляцца прыбыткамі ад удзелу ў спаборніцтвах. МЛ Віцебск ўжо зарабіў 960 тысяч еўраў, а Дынамо і БАТЭ папоўнілі свае банкаўскія рахункі на 700 тысяч еўраў кожны. А вось для беларускіх спартовак уводзяць гендерныя тэсты. Каб удзельнічаць у спаборніцтвах, ім давядзецца даказваць свой жаночы пол. Падрабязнасці ў спартовым аглядзе. Беларускія спартоўкі ўжо са жніўня пачнуць праходзіць гендернае тэставанне для ўдзелу ў міжнародных турнірах. Пра гэта паведамілі ў Нацыянальным алімпійскім камітэце. Новыя патрабаванні ўводзяцца паводле пастановы Міжнароднага алімпійскага камітэту і будуць абавязковымі перад алімпійскімі гульнямі 2028 года ў Лос-Анджелесе. Правяранне мае пацвердзіць біялагічны пол спартовак з дапамогою генетычнага аналізу. Я не думаю, што гэта нейкім чынам паўплывае на псіхалагічны ці фізічны стан атлету. Увогуле не тая сітуацыя, але фактычна гэта норма, якая прадухіляе удзел такіх трансгендерных атлетаў у першую чаргу ў жаночых спаборніцтвах, бо гэты трансгендерны фактар ён з'яўляецца пэўнай перавагай, менавіта прыроднай перавагай. У Нацыянальным алімпійскім камітэце адзначылі, што цяпер у Беларусі прапрацоўваюць механізм правядзення такіх тэстаў, крыніцы іх фінансавання і юрыдычныя аспекты. Пры гэтым канчатковы міжнародны пратакол гэтай працэдуры МАК пакуль яшчэ не апублікаваў. У другі этап кваліфікацыі лігі канферэнцыю не без цяжкасцяў трапіў БАТЭ. Барысаўцы ў вельмі напружаным супрацьстаянні здолелі перамагчы албанскі Эльбасані. Пасля нічыёй першай сустрэчы і без галявых 120 хвілінаў матча ў адказ лёс пуцёўкі вызначыла серыя пенальці. Тут больш дакладнымі аказаліся беларусы. 5-4. Сюда! Сюда! Эмоции, видите, их нет, все оставили на поле, и поэтому сейчас такое опустошение. После этого, конечно, радость и опустошение, сил потрачено много. Ребята большие молодцы. Вы видели, где-то терпели, и опять же были моменты у нас, которые мы в дополнительное время могли решить исход матча. БАТЭ працягвае еўракубкавую кампанію і ўжо ў другім кваліфікацыйным раўндзе 23 ліпеня сустрэнецца са швейцарскім Сьёнам. Пабачым на гэтым этапе менская Дынамо. У Скопе каманда ўзяла рэванш у паўночна-македонскага Селекса. За хатнюю паразу і здабыла пуцёўку ў наступны этап толькі пасля серыі пенальці. Адзіны мяч у асноўны час забіў Яўген Малашевіч, а сапраўдная развязка чакала заўзятараў пасля 120 хвілінаў гульні. У футбольнай латарэі ўдача была на баку бела-блакітных. Правялі найцяжэйшы матч. Мы ведалі, што нас чакае. Плюс на хаду падзеяў на поле паўплывала спякота. Але ў любым выпадку мы радыя, што прайшлі далей. У нашай камандзе шмат моладзі. Мы яшчэ набіраемся досведу ў еўракубках. 23 ліпеня Дынамо чакае супрацьстаянне з азербайджанскім Нефтчы. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсад.
Спёка па-ранейшаму пануе ў Еўропе. Гэтак у Іспаніі высокія тэмпературы прывялі да лясных пажараў. З-за гэтага эвакуявалі жыхароў 4 муніцыпалітэтаў правінцыі Сарагоса. Надзвычайная гарачыня трывае і ў Італіі, дзе ў некаторых раёнах тэмпература перавышае 40 градусаў. Гэта ўплывае не толькі на здароўе людзей, але таксама і на прыроду. Перасыхае рака По на поўдзень ад Венецыі. Зусім іншая сітуацыя ў Францыі. Горад Абена і яго ваколіцы зазналі моцны град. Ледзяшы з неба памерам да 10 сантыметраў. Пашкодзілі машыны, дамы і нават паранілі людзей. Яны падалі вельмі моцна, быў неймаверны шум. Я быў удома, спусціўся, каб накрыць машыну брызентам, але не змог, мяне б забіла. Гэта былі быццам шары для пітанку. Гэта адбылося адразу. Было такое адчуванне, нібы нехта кідаў камяні ў машыну. Я спалохалася і выйшла з яе. І градзіна прабіла мне галаву. З'явілася рана. Я сыходзіла крывёю. Тым часам у Беларусі ў гэты вікенд будзе сапраўднае лета. У сярэднім прагназуецца ад 24 да 30 са знакам плюс. Месцамі ў краіне чакаюць да 32 градусаў. Разам з тым, цыклон прынясе і кароткачасовыя дажджы, нават залевы, навальніцы і парывісты вецер. Сіноптыкі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі, а вось з панядзелка тэмпература пачне падаць. Так што, спадарства, калі ў выходныя плануеце адпачынак на прыродзе, трымайце на пагатове як сонцаахоўны крэм, гэтак і парасон. І на гэтым завяршаем аб'ектыў. Больш інфармацыі знойдзеце ў сацыяльных сетках і на старонцы нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя «Белсат», якую мы правядзём з Юляй Лабанавай. Што ж, вітаю, спадарства. У Беларусі вынеслі на абмеркаванне новыя папраўкі ў закон аб зваротах грамадзянаў. У чым падводныя камяні пагаворым з юрыстам Дмітрыем Лепрэтарам. У другой частцы ж нашага эфіру ў студыю завітае выкладчык і гейм-дызайнер Яраслаў Кот, з якім абмяркуем, чаму ж IT больш не ў топе сярод беларускіх абітурыентаў, і пагаворым пра новы кірунак навучання ў ЕГУ – распрацоўванне камп'ютарных гульняў. А таксама ўключэнне звіру падзеяў на фестывалі «Тутака» нашага корэспандэнта Андрэя Сульжыца. Запрашаю. Спадарства, студыя «Белсат» таксама будзе і традыцыйнае апытанне для вас, так што заставайцеся з намі. Спадарства, гэта студыя «Белсат», Юлія Лабанова, Анастасія Русецкая. Так, і, натуральна, як я і казала, пачынаем з нашага апытання. Сёння мы ў вас спытаемся, ці на вашую думку ёсць сэнс пісаць звароты чыноўнікам? А варыянты адказаў маем такія. Так, гэта працуе. Так, хоць і працуе не заўсёды. Не, бо гэта бессэнсоўна. І чацвёрты варыянт – ніколі не спрабаваў. Нагадаю спадарству, што апытанне знаходзяцца пад трансляцыяй у Ютьюбе, но ананімнае таму бяспечнае. І, уласна, чаму мы пра гэта пытаемся? Бо нашай асноўнай тэмай сённяшняга эфіру з'яўляецца такая навіна. Чыноўнікі плануюць змяніць закон аб зваротах грамадзянаў і юрыдычных асобаў. Абмеркаванне трывае на прававым форуме Беларусі. Калі новыя прапановы прымуць, то некаторыя скаргі на адказных асобаў можна будзе законна выкінуць у сметніцу, а той, хто іх пісаў, рызыкуе атрымаць адміністратыўку. Беларусаў старанна адвучваюць скардзіцца. Спачатку чыноўнікі і прапагандысты пачалі цкаваць людзей, якія выкладаюць скаргі ў сацыяльных сетках. А цяпер увогуле афіцыяльныя звароты беларусаў па дапамогу могуць аказацца па-за законам. Чыноўнікі хочуць увесці паняцце злоўжывання правам на зварот. Сярод прыкметаў такога злоўжывання называюць 3 і больш звароты за год, а таксама недакладныя звесткі, якія ствараюць негатыўнае ўражанне пра дзяржаўныя органы, то бок выклікаюць дыскрэдытацыю.
Любы зараз зварот можна будзе адхіліць, спасылаючыся на то, што ён дыскрэдытуе. Як мы ведаем, зараз дыскрэдытаваць можа што заўгодна, любая інфармацыя. Калі новы закон прымуць, то чыноўнікі змогуць увогуле не разглядаць зваротаў беларусаў і нават адмовіць чалавеку ў асабістым прыёме. Пры гэтым заяўніку нават нічога не паведамяць і не вернуць арыгіналы дакументаў. Больш за тое, аўтары праекту думаюць, што за злоўжыванне скаргамі неабходна ўвесці адміністратыўную адказнасць. На дадатак, усе звароты будуць абавязкова рэгістравацца ў адзінай дзяржаўнай сістэме, і звесткі заяўнікаў без іхнай згоды могуць перадавацца іншым дзяржаўным органам. Той, хто будзе пісаць зварот, які камусьці не спадабаецца, на мясцовым узроўні, там, райвыканкам або выканкам адразу будуць, як кажуць, на карандаш браць такога чалавека, можа, там прыйдзе хто з РУВД, праверыць тэлефон, там штосьці такое, то бок яны будуць гэта таксама выкарыстоўваць. Пасля разгрому незалежных медыяў і недзяржаўных арганізацыяў зварот у дзяржаўны орган заставаўся апошнім легальным каналам зваротнай сувязі. Канец абмеркавання праекту новага закону 23 ліпеня. Зміцер Смак, Белсат. І да нашага эфіру далучаецца Дмітрый Лепрэтар, адвакат, з якім, уласна, абмяркуем гэтую тэму. Вітаем вас. Добрый вечар. Вітаю. Ну, па-першае, хацелася б адзначыць, што нібыта дзяржаўны орган мусіць, ён абавязаны разгледзець скаргу грамадзяніна. Як такім чынам гэты законапраект суадносіцца з тым, што замацавана ў Канстытуцыі, ці не парушае ён права чалавека? Наўпрост парушае, таму што ў Канстытуцыі ёсць артыкул 40, які якраз такі замацоўвае абавязак дзяржавы адказаць па сутнасці на любы зварот, а калі па сутнасці яны не адказваюць, гэтая адмова павінна быць матываваная. Зараз мы бачым, што уводзяцца новыя артыкулы ў заканадаўства аб звароце грамадзян, якія прадугледжваюць магчымасць наогул нічога не адказваць і нават не вяртаць прыкладзеныя да заявы дакументы. Ну і таксама цікава варта адзначыць, што скарга часам можа інтэрпрэтавацца, прабачце, як дыскрэдытацыя або стварэнне негатыўнага ўражання пра гэты самы орган, але хто будзе вызначаць, што гэта ёсць дыскрэдытацыя або негатыўны орган? Ну, увогуле, тэрмін дыскрэдытацыя – гэта тэрмін з крымінальнага кодексу, і такім чынам мы бачым, што гэтае заканадаўства ўсё больш і больш аперуе тэрмінамі з крымінальнага заканадаўства. Будзе вызначаць той, каму гэтая скарга ляжа на стол. У большасці выпадкаў скардзяцца да кіраўнікоў тых органаў, на дзеянне якіх прыйшла гэтая скарга. То бок яны самі і будуць вызначаць, што там дыскрэдытуе, а што не дыскрэдытуе. І гэта, на мой погляд, вельмі звужае магчымасць падаць заяву ці скаргу па сутнасці, і каб твая скарга была задаволеная, безумоўна. Звяртае ўвагу таксама заўважная праўка, гэта ўвядзенне паняцця злоўжывання права на зварот. Для яго маюць увесці асобны артыкул нумар 15. Як вы ацэньваеце агулам вось гэты панятак, які хочуць увесці злоўжыванне права на зварот? Ці можа быць такое? Па сутнасці гэта можа быць, але я лічу, што увогуле на сённяшні момант тое заканадаўства, якое зараз ужо ёсць, яно дазваляе дзяржаўным органам неяк змагацца з гэтымі злоўжываннямі. Безумоўна, некалі, калі і я працаваў адвакатам у Беларусі, мы бачылі такія прыклады, калі гэтым правам злоўжывалі. Але зараз, чым адметнае гэтае новаўвядзенне ў заканадаўства, яно адметнае тым, што, па-першае, зараз у абаснаванні да гэтага законапраекту вядзецца гутарка аб тым, што ў далейшым можна ўвесці насамрэч адміністрацыйную адказнасць за такія скаргі, і па-другое, гэта наогул адсутнасць любой рэакцыі
на такія скаргі. І сама кваліфікацыя злоўжывання — гэта альбо тое, што дыскрэдытуе на погляд дзяржаўнага органа Рэспубліку Беларусь, альбо такая сітуацыя, калі жалаба падаецца тройчы не ў той орган, які адказны за яе разгляд. То бок, у нас структура дзяржаўная структура не заўжды дазваляе неяк вызначыць, а хто адказны за тое ці іншае пытанне. Ну так, гэта сітуацыя, калі, напрыклад, з аднаго боку чалавек, не ведаючы дакладна, куды звярнуцца, ён звяртаецца, магчыма, не ў тую інстанцыю і можа атрымаць адказ, што вам трэба звяртацца не да нас, а, напрыклад, у зусім іншую інстанцыю. Але тут жа паўстае пытанне, што часам па коле людзей ганяюць, то бок кожная інстанцыя перакідвае на іншую. Так, гэта так званы пінг-понг, гэта ёсць у нашых дзяржаўных установах, калі па сутнасці падаецца жалаба нават на кіраўніка дзяржаўнага органа, які там нешта не так зрабіў, а гэтая скарга кладзецца яму ж на стол. То бок яна перанакіроўваецца менавіта на таго, на каго ты скардзішся. Звычайна, калі такія тры скаргі прыйдуць да аднаго і таго ж кіраўніка, ён скажа, што гэта злоўжыванне і не будзе разглядаць гэта па сутнасці. І нават не паведаміць аб гэтым. Таксама ў абмеркаваннях гэтага закона зазначана, што пры неразборлівым почерку чыноўнік можа не разглядаць гэты зварот. Ці не будзе гэта такой падставай проста не займацца гэтай скаргай, на вашу думку? Я гляджу на гэтую сітуацыю з пункту гледжання бюрократычнай машыны. Калі ёсць магчымасць не разглядаць зварот, то яго не будуць разглядаць, безумоўна. Таму, зноў-такі, мне здаецца, што ўсё гэта вырашалася вельмі добра тым заканадаўствам, якое было. Не трэба было нічога ўводзіць. То бок, гэта ніяк не паўплывае на тое, што то бок тыя ж самыя сітуацыі можна было па-іншаму проста разглядаць. То бок напісаць адказ, што ваш почерк не зусім зразумелы, перапішыце, ці ж яшчэ нешта. Гэта не вырашыць праблему самого чалавека, але дасць магчымасць адмовіць у разглядзе той ці іншай заявы ці скаргі. У нашых гледачоў мы сёння пытаемся, ці на іх думку ёсць сэнс пісаць звароты чыноўнікам агулам. І найбольш з тых, хто прагаласаваў, выбралі варыянт «не», бо гэта не мае сэнсу. 35% з тых, хто прагаласаваў, выбралі. 30% на другім месцы кажуць «так», хоць і не заўсёды гэта працуе. 25% кажуць, што ніколі не спрабавалі звяртацца да чыноўнікаў. І 10% толькі кажуць, што трэба пісаць звароты, бо гэта працуе. Пасля ўвядзення гэтых зменаў, калі сапраўды прымуць все тое, што плануюць змяніць, на вашу думку, як зменіцца агулам гэтая сістэма зваротаў, як яна будзе выглядаць? Па-перш за ўсё, там яшчэ прымаецца адзіная сістэма ўсіх зваротаў электронная, то бок гэта дазволіць чынавенству, і не толькі чынавенству, адсочваць, а хто, куды і колькі разоў скардзіўся. То бок гэта такая сістэма, якая дазволіць праваахоронным органам прафіляваць тых ці іншых людзей на падставе таго, куды яны звярталіся і па якім справам. Больш за тое, гэтыя дадзеныя іншым дзяржаўным органам могуць перадавацца нават без іх згоды і нават без паведамлення аб тым, што іх персанальныя дадзеныя некуды перадаваліся. І гэта стварае вельмі такое ўразлівае становішча, то бок чалавек 3 разы падумае, ці звяртацца яму наогул да чыноўніка ці не за вырашэннем свайго пытання. Гэта першае. А другое, што яшчэ мяне вельмі турбуе, усе мы ведаем, як працуе зараз наша судовая сістэма, і па сутнасці гэтыя скаргі
яны так ці інакш дастаткова эфектыўна працавалі. Але зараз я лічу, што гэтая сістэма таксама будзе працаваць больш марудна, то бок людзі будуць незадаволеныя, таму што яны нават не могуць ў нейкіх выпадках зразумець, ці разглядзелі іх скаргу, ці не разглядзелі, якое рашэнне прынятае. Бок я не лічу, што гэтыя змены на карысць наогул грамадзяніну Рэспублікі Беларусь. Гэта на карысць дзяржаўным органам і бюракратыі. Больш за тое не выключалі і адміністратыўнай адказнасці за скаргі некаторыя, але адзінае пакуль не могуць акрэсліць, што менавіта будзе падлягаць, які прэцэдэнт, калі гэта адміністрацыйная адказнасць будзе ўводзіцца. Вось на вашу думку, калі гэтага не будзе акрэслена, то і тады атрымліваецца як і нельга будзе чалавека прыцягнуць да гэтай адказнасці, або ўсё роўна лазейка знойдзецца. Навошта гэта зараз гэты пунктик абмяркоўваецца? Я лічу, што наогул гэтае меркаванне, яно простое, што так ці інакш чынавенства бачыць тую незадаволенасць сярод грамадзян Рэспублікі Беларусь, якія справы адбываюцца ў іх двары, у ЖЭСе, у нейкіх дзяржаўных установах і гэтак далей. І іх эфектыўнасць, яна ж ацэньваецца па таму, ці ёсць скаргі на той ці іншы дзяржаўны орган, ці на таго ці іншага бюракрата, ці не. І гэта легальны спосаб знізіць градус, прынамсі, знізіць бачнасць гэтай незадаволенасці, але не вырашыць праблему па сутнасці. То бок, такім рэжымам, як наш, ім вельмі важна, каб усё было ціха. І гэтыя скаргі яны не давалі і не даюць пакою, таму што паказваюць, што сістэма дзесьці не спраўляецца і існуюць тыя ці іншыя праблемы. І гэта вельмі дратуе. І, на мой погляд, вось гэтая змена ў заканадаўстве, яна якраз-такі робіць больш небачнымі гэтыя незадаволенасці грамадзян тым, што адбываецца ў краіне. З аднаго боку мы маем сітуацыю, што фактычна чалавеку ускладняюць гэты зварот, так? То бок, нават калі ён неразборлівым почеркам напісаў, мне падаецца, што все ж таки гэта не падстава для таго, каб увогуле не адказваць, а магчыма удакладніць, што хацеў чалавек запытацца. З іншага боку, як падае агулам закон аб зваротах грамадзянаў, напрыклад, прывяду цытату дэпутаткі Аксаны Кавальковай. Яна кажа, у западных краінах законаў аб зваротах грамадзянаў увогуле няма. Вопросы вырашаюцца праз адміністрацыйныя працэдуры альбо таксама праз суд. І далей, як яна гэта тлумачыць, што акурат Лукашенка тут падкрэсліваецца клопат пра чалавека. То бок, атрымліваецца так, насамрэч, калі мы падаем менавіта так, як робіць гэта Кавалькова, то выглядае, нібыта ў заходніх краінах не вырашаюцца і дагрукацца да чыноўнікаў нельга, але насамрэч гэта не так. Насамрэч гэта не так. Па-першае, ўсё, што касаецца мясцовага самакіравання, гэта і так і называецца мясцовае самакіраванне. Там ўсё, што тычыцца камунальных паслуг і ўсяго іншага, па-першае, гэта рэгулюецца на мясцовым узроўні выбарнымі дзяржаўнымі кіроўцамі, мэрамі, мясцовымі саветамі дэпутатаў, ці муніцыпалітэтамі, ці яшчэ якімсьці. Гэта першае. А другое, там канкурэнцыя. То бок, там не трэба табе скардзіцца на ЖЭС, таму што калі табе не спадабалася штосьці, што адбываецца ў тваім двары, ты можаш сабрацца сваім домам і заключыць дамову з іншай арганізацыяй, якая табе ўсё зробіць якасна. Па-другое, дагрукацца магчыма, першае, як я сказаў, гэта праз выбары, а па-другое, усе дзяржаўныя структуры таксама маюць свае старонкі і свае прыёмы і гэтак далей.
То бок ты можаш прыйсці да любога чыноўніка са сваёй скаргай ці са сваім пытаннем і вырашыць яго ці індывідуальна, ці калектыўна з іншымі грамадзянамі, просто падаўшы гэты дакумент, скаргу ці заяву, ці нават праз калектыўныя петыцыі. Тут гэта досыць добра працуе, утвораны якраз такі нармальная інфраструктура, каб падаваць гэтыя калектыўныя заявы ці скаргі ці яшчэ штосьці. І гэта працуе. І больш за тое, свабода меркавання, ты аб гэтым можаш напісаць у любой сацыяльнай сетцы. Калі вас двое ці трое, вы можете выйсці на пікет, і вас за гэта не аштрафуюць ці не арыштуюць на 15 сутак. Зразумела, это ў замежжа. А што рабіць беларусам, каб іх зварот не трапіў у сметнік умоўна? Мы памятаем, што Качанова выказвалася пра тое, што за фейкі ў сацыяльных сетках, напрыклад, таксама будуць караць. І нават ужо на дзяржаўным тэлебачанні з'явілася адпаведная тэлепраграма. Атрымліваецца, што ў інтэрнэце не паскардзішся, чыноўнікам скаргу не скіруеш. Ці застануцца нейкія ў беларусаў магчымасці ўвогуле даваць зваротную сувязь на дзеянні чыноўнікаў? Моя парада такая, перш за ўсё звяртацца трэба, і заканадаўства ўсё ж такі існуе, і заканадаўства аб зваротах грамадзян існуе. Больш за тое, гэтыя звароты і абавязак дзяржавы адказваць на гэтыя звароты, гэта прапісана ў Канстытуцыі. Але трэба быць больш акуратным, на мой погляд, то бок выключаць нейкія эмацыйныя моманты са скаргі і больш уключаць факталагічныя гісторыі, то бок храналогію, куды вы хадзілі, што вы там пабачылі, як гэта было зафіксавана, што вам адказалі ў тым ці іншым акенцы у расчётна-справачным цэнтры ці яшчэ негдзе. То бок больш спасылацца на факты, а не на эмацыйныя нейкія моманты, і гэта дасць больш плёну, таму што такую скаргу прызнаць неяк дыскрэдытуючай ці прызнаць такія скаргі злоўжываннем ужо не атрымаецца. Але наша чынавенства, яно ж такое хітрае, можа адкінуць яго, але гэта будзе зрабіць цяжэй. Ну што ж, дзякую вам вялікі. Дмітрый Лепрэтар быў госцем нашага эфіру, адвакат, які дапамог разабрацца ў тых зменах, якія рыхтуюць у беларускае заканадаўства. Сёння ў большасці вышэйшых навучальных установаў Украіны завяршаецца ўступная кампанія на бюджэтныя месцы на агульных падставах. Агулам 46 беларускіх ВНУ гатовыя прыняць больш за 49 тысячаў абітурыентаў. На думку чыноўнікаў, у гэтай уступнай кампаніі назіраецца рэзкая страта цікавасці да IT-спецыяльнасцяў. Высокіх прахадных балаў у гэтай сферы ўжо няма. Як заявілі ў Міністэрстве адукацыі, цяпер абітурыенты часцей выбіраюць інжынерныя і аграрныя спецыяльнасці. А вось у Еўрапейскім гуманітарным універсітэце наадварот зрабілі стаўку на IT. Студэнтам прапануюць новы кірунак – навучыцца рабіць уласную камп'ютарную гульню ад першага эскізу да цэлага гульнявога свету. Праграма стварэння гульняў запрашае студэнтаў даследаваць усе творчыя бакі распрацоўкі. Тут прапануюць не проста гуляць у гульні, а генераваць ідэі, распрацоўваць механіку, маляваць персанажаў і асяроддзе і нават ператвараць свае канцэпцыі у інтэрактыўны досвед. Гуляючы можна будзе паглыбляць веды кадавання. І ў нашай студыі з'явіўся Яраслаў Кот, доктар навук, даследнік ЕГУ, распрацоўнік і даследнік гульняў. Вітаем вас. Добрый вечар. Па-першае, паколькі завяршаецца прыём дакументаў на бюджэтныя месцы ва універсітэтах, хацелася б аднесціся да словаў міністра адукацыі, які сказаў, што сёлета папулярнасць губляе ўсё ж такі кірунак IT, назваў нават прычыны, хаця невядома чаму, пытанні ж абітурыентаў, напэўна, яшчэ не праводзіліся. Ён сцвярджае праз
змяншэння заробкаў у гэтай галіне, а таксама з развіццём штучнага інтэлекта. Ці вы згодзіцеся з гэтымі прычынамі? Чаму так, на вашу думку, у Беларусі? У Беларусі менавіта, таму што рынок IT, ён заўжды быў за мяжой. І зараз гэта цяжэй арганізаваць, рабіць. Яшчэ якасць адукацыі у Беларусі, яна рэтраградна. А тут у Еўропе у нас ёсць мажлівасць зрабіць адукацыю, праграму, звязаную з індустрыяй, з патрабаваннямі індустрыі. І гэта робіць дыплом патрэбным, якасным і дапамагае знайсці працу. Таму што праграмы працуюць, як наша, працуюць у звязкі з кампаніямі і даюць мажлівасць щось зрабіць як ўжо рэзюмэ якось будзе і стажыравацца ў студыях, так. Ну і дазвольце вас павіншаваць з з'яўленнем такога кірунку ў ЕГУ, але таксама варта адзначыць, што сапраўды штучны інтэлект пераймае пэўныя задачы на сябе, ўжо можа ствараць кадаванне, ствараць графіку, іншыя рэчы. На што робіце стаўку вы, каб гэты кірунак быў паспяховым, каб студэнты маглі выкарыстаць дыплом, пазней знайсці сябе ў працы? Штучны інтэлект – гэта ёсць асабісты такой напрамак у кадыраванні, даследаваннях, але гэта нішто ж, гэта як фатаграфія. Калі яна з'явілася, яна была щось рэвалюцыйнае, і вялікая колькасць мастакоў скардзіліся, што гэта прыбірае іх працу, там, і ўсё. Але гэта стала вялікай часцінай нашага жыцця. Гэта проста аўтаматызаваныя мажлівасці новыя. Гэта інструмент, з якім працуюць усе. І ў геймдэве з штучным інтэлектам працавалі заўжды, і гэта быў напрамак заўжды. І зараз гэта проста аўтаматызаваныя інструменты. Але эксперт, спецыяліст, ён са штучным інтэлектам зробіць лепш і хутчэй працу, чым будь-хто іншы. Таму мы гэта будзем выкарыстоўваць у нашай Game Creation праграме і як усе практыкі. Але чаму менавіта гульні? Вот абмяжоўвацца менавіта гульнямі ў напрамку? Вы ведаеце, я ўжо шмат год даследую гэта і пазнаў, што ствараць гульні самая развіваючая праца, якая можа быць. Ты ствараеш якусь экасістэму з взаемазвязкамі, якусь фізікай, наратывам, і гэта вельмі развівае. Гуляць у іх не заўжды, але ствараць. І гэта такое комплекснае. Зараз выкарыстоўваецца ва ўсіх напрамках. Вось калі вы пабачыце, даследаванне праводзіў я таксама Games of War пра ўкраінскія гульні. З моменту вторгнення 22-го года украінскія распрацоўшчыкі зрабілі больш за 200 гульняў пра вторгнення. Толькі пра вторгнення, толькі украінскія. Больш за 200 гульняў, якія выконваюць розныя функцыі. Розныя іншыя, не заробку грошаў і не развагу. То есть яны выкарыстоўваюць гэта, каб трэніраваць, інструктаваць дзяцей па бяспекі, там, з выбухоўкамі, як працаваць, трэнаваць персанал ваенны таксама, пра гісторыю, пра тое, што адбываецца, прыхоўваць гісторыю і змагацца з дэзінфармацыяй. Столькі функцыяў. І гэта інструмент, якім мы не так карыстаемся. Мы заўсёды думалі, асабіста ў Беларусі, пра тое, каб рабіць што-то для іншай аўдыторыі. Зараз мы можам зрабіць што-то пра Беларусь для Беларусі. І таксама нашы распрацоўшчыкі, гэтага года выйшла самая прыгожая гульня беларуская, таксама Replaced. І вось добра, што беларуская асацыяцыя распрацоўшчыкаў гульні в выгнанні знайшла вось такіх сябраў у ліцэ Віліуса Садовічыскуса, рэктара ЕГУ, і Алексея Махнача, дэкана факультэту мастацтва і гуманістычных навук. І вось мы змаглі стварыць вось з людзьмі з індустрыі, якія распрацуюць вялікую колькасць гульняў, функцыянальную, цікавую праграму і з дапамогай, падтрымкай легенд сусветнай індустрыі, якія працавалі з Тэры Гільямам, знакамітым рэжысёрам. Вот яны прыязджалі і пра крэатыўнасць нам лекцыі давалі. То есть нас падтрымвае вялікая колькасць легендарных людзей са ўсяго свету.
Ёсць шэраг маладых людзей, крэатыўных, у якіх ёсць ідэі, але яны не ўмеюць праграмаваць, не ўмеюць маляваць. Ці азначае, што ваш курс дапаможа ім стварыць вось ад ідэі да рэалізацыі свой прадукт гатовы? Так, візуалізаваць, так. Таму што гульня, яна вельмі комплексная такая істота. І туды ўходзіць вялікая колькасць розных талентаў. І мастакі, і пісьменнікі, і паэты, і што вот я распрацоўваю гульні, але я таксама і юрыст, і все гэта мне дапамагае з гульнямі, і магістр псіхалагічных навук, і я перакладаю для Некляева прывітання маэстро зараз на ангельскую мову. Я паэт, які друкаваўся ў розных краінах, перакладаю зараз яго на ангельскую мову вершы нейкія, і дзякую яму за давер. І гэта ўсе гэтыя таленты, яны могуць знайсці свое месца ў гульнях, таму што гэта такое комплекснае медыа будучага. І вось тут мы можам сваю гісторыю беларусаў данесці да мільёнаў людзей, таму што толькі гульні маюць такую аўдыторыю. Каго вы бачыце ў студэнтах гэтага напрамку, улічваючы цяпер складанасці з тым, каб вучыцца ў еўрапейскім гуманітарным універсітэце пасля пераследу уладаў Беларусі гэтага універсітэта? Вялікая колькасць людзей пабачылі, што гэта нават лепш, таму што зараз у іх не мае ніякага сумнення, што мы не звязаны з рэжымамі. І асабіста украінцы прыяднаюцца, беларусы таксама нейкія прыбіраюць, таму што для беларусаў асаблівыя мажлівасці і для украінцаў, таму што ёсць стыпендыі, якія пакрываюць 100% кошты навучання. Таксама людзі, якія ўжо маюць вышэйшую асвіту і у іх ёсць жаданне змяніць фокус. Людзі, якія маюць СНДшную асвіту, СНДшную адукацыю, і ім цікава атрымаць еўрапейскі дыплом. Мы даем еўрапейскую дыплом. Мы працуем з асацыяцыямі. Напрыклад, Украінская асацыяцыя даследчыкаў гульняў і гульнёвай адукацыі, яны таксама прадвігаюць нашу мажлівасць для украінцаў, таму што мы можам на мовах, якія яны разумеюць, таксама і калі будзе вялікая колькасць украінскіх студэнтаў, можам украінскай мовай зрабіць асабістую групу. Таксама украінскіх выкладачэй замаўляць мы можам. Таксама у нас зараз мы з літоўскай асацыяцыяй працуем, і ЕГУ стала в гэтым годзе членам літоўскай асацыяцыі распрацоўшчыкаў гульняў таксама. І мы будзем дапамагаць ім, калі яны гэта робяць, яны тэстуюць то, чаго не хапае нашым палітыкам. Гульнях асабістая такая рыса, ты не можаш зрабіць добрую гульню, калі ты не шукаеш памылкі. І ты ўдзячны павінны быць для ўсіх, што паказвае табе, вось тут памылка, вось тут дрэнна, вось тут дрэнна. Ты шукаеш людзей, якія паказваюць табе, што дрэнна. Дзе, ў якой яшчэ індустрыі такія людзі з такой псіхалогіяй змогуць выхаванне такое атрымаць. Таму што гульня, яна накірована на аўдыторыю, і табе патрэбна, каб яна спадабалася. І таму ты у аўдыторыі запытваеш, што вам. Тут не бывае, як у некаторых людзей, вось іх крытыкуюць, яны, гэта ўсё проста хейтары, тролі. Нет, тут мы ўсё прыглядваем, гэта ўсё мажлівасць зрабіць гульню лепш. Так, сапраўды ёсць такія гульні, ад якіх немагчыма адарвацца, і нават кажуць пра нейкія гульнявыя залежнасці людзей. А што дапамагае ствараць такую гульню, ад якой не адцягнуцца? Это нейкія характары персанажаў, ці асаблівая графіка, сцэнарый, што гэта? Все то же, што і робяць кнігі, все тое, што робяць серыялы, гэта добры сцэнар, але ў гульнях ёсць унікальная такая рыса, якое не мае ніякай іншай медыа, называецца геймплей. Гэта інтэракцыя, так названая. І у гэтай якасці мы можам атрымаць унікальныя такія вычуцця. Напрыклад, калі ты бачыш якийсь фільм, якусь стужку, калі ты чытаеш кнігу, ты так вось пачуцця правіны не можаш адчуць, таму што не ты гэта рабіў, гэта штось там адбывалася. А
ты як сведка, але не як удзельнік. А тут гэта ўсё мажліва. І таксама, тому што гэта больш рэалістычна, ты можаш нарабіць якісь навычкі атрымаць цікавыя. Вось ёсць гульня, напрыклад, таксама украінцы зрабілі лайфсім, гэта парамедыкаў трэніраваць. Яна мабільна, бескаштоўна, можете пагуляць. А ёсць хлопцы Юанамон, Вовкі Геймс, беларус-мастак і праграмоўца украінец. Яны зрабілі Юанамон гульню мабільную бескаштоўную. Там гісторыя сяла, в яком 367 людзей загналі расіянцы ў падвал і там трымалі месяц. 10 людзей загінула. І дзеці намалявалі, і 10 людзей забілі расіяне. І намалявалі дзеці там малюнкі на сцяне, калі там жылі. Там нічога у них не было, ім нічога не давалі, яны там выжывалі просто. І гэтыя малюнкі натхненнем былі для гульні, і вось гэта гульня распавядае гэту гісторыю. Там пачынаецца з коміксу, як людзей зганяць, як гэта ўсё пачынаецца. І в меты ты глядзіш, і там кожную рысу, кожны малюначак, вот такая гісторыя, культурны код якийсь там всунуты. Там нават все монстры гэта ператвароныя, яны такія, як балалайкі якісь крывыя, там матрошкі якісь. Ну, там вельмі цікава, і ўсё гэта в стылі дзіцячым, як такой эскапізм дзіцёнка, як гэта у воображенні дзіця. І вельмі добра зроблена, бескаштоўна. Я так уяўляю, што мы прям апынуліся цяпер у гульні, але, на жаль, мы маем заканчваць нашу сённяшнюю размову. Дзякуем, што завіталі да нас у студыю. Я думаю, што гэтую тэму можна заўсёды працягваць. Так, і гучыць як мара для некаторых студэнтаў, вучыцца гуляючы. Так што будзем спадзявацца, што спецыяльнасць будзе карыстацца попытам. Ярослаў Кот, доктар навук, даследнік ЕГУ, распрацоўнік і даследнік гульняў, быў госцем студыі Белсат. Усяго ў 15 кіламетрах ад Беларусі на польскім Падляшшы распачалася важная для нашай краіны культурніцкая падзея – фестываль «Тутака». Падрабязней пра тое, што адбываецца на фестывалі, з месца падзеяў распавядзе Андрэй Сульжыц. Андрэй, прывітання. Табе слова. Вітаю вас, калегі, на Тутацы, на Паляне Бары, где ўжо ў 6-й раз адкрыў свае дзверы фестываль вольнай беларускай культуры «Тутака». Сёлета фэст абяцае стаць яшчэ больш маштабным, чым леташні. Пры гэтым нават некаторыя правілы былі зменены. Да прыкладу, арганізатары пайшлі на тое, каб зрабіць уваход на фестываль платным для дзяцей і для асобаў старэйшых за 65 гадоў. Уваход будзе дасюль вольны, але, прынамсі, для мяне 3 дні фестывалю, квіток на яго каштавалі бы каля 120 беларускіх рублёў. Па словах арганізатараў, такі важны крок, ён важны не толькі для самога фестывалю, але яшчэ і для яго наведнікаў. Вось арганізатар Павел Станкевич, што нам сказаў, давайте паслухаем. І дзякуючы таму у нас з'явіўся стратэгічны партнёр. І гэтым стратэгічным партнёрам вось усе вы, якія купілі квіткі. І гэта вельмі важна, каб мы як грамадства разумелі адказнасць за тое, як мы будуем сваю культуру, як мы яе падтрымліваем. І гэта такая даволі лёгкая цэгелка, якую можна проста заплаціць, і дзякуючы таму фестываль будзе надалей развівацца. А калі вы не хочаце плаціць, мы так заўсёды запрашаем у каманду валанцёраў, бо працы ёсць шмат. Ва ўсе дні фестывалю ў розных месцах проста бесперапынна праходзяць рознага кшталту лекцыі і майстар-класы, таксама квізы. Працуе фудкорт, а таксама безліч кропак продажу сувеніраў. Гэтак у адным з месцаў, дзе прадаюць сувеніры, грошы з продажаў цалкам пойдуць на добрую справу. Пра гэта нам распавяла Ганна Федаронак. Давайте паслухаем яе. Для шэлтара для беларускіх палітвязней. Мы наш фонд зрабілі амаль што ўсё тут зроблена рукамі нашымі і рукамі нашых жыхароў. І мы збіраем, мы ўсё гэта не прадаём, а мяняем на данаты, збіраем так вот грошы для шэлтара. Адну з лекцыяў, дарэчы, наведалі і мы. Там абмяркоўвалі вельмі важнае на сёння для беларусаў пытанне. Колькі ж ўсё-ткі нашых суайчыннікаў маглі пакінуць межы радзімы пасля 2020 года. Так вось пра свежыя вынікі даследавання Інстытута бяспекавых даследаванняў імя Касцюшкі нам распавёў Вадзім Мажэйка.
агульная лічба, да якой мы праходзім, гэта 480 тысяч грамадзянаў Беларусі, якія доўгатэрмінова жывуць у краінах Рады Еўропы. Гэта не толькі 380 тысяч тых, хто мае від на жыхарства зараз у Еўразвязе, але таксама тых, хто жыве ў іншых краінах Рады Еўропы, напрыклад, ва Украіне ці Грузіі. Гэта толькі першы дзень фестывалю і, дарэчы, не самы яго канец, бо ўсе тут чакаюць, калі ўсё-ткі пачнецца музыка. Але падрабязней пра тое, што адбывалася сёння ўвечары і што будзе бліжэйшымі 2 днямі фестываля, абавязкова вам раскажам ва ўсіх інфармацыйных выданнях на Белсаце. Калегі? Андрей, дзякуй вялікі. Андрей Сульжац, наш корэспандэнт у польскім Бадляшшы, які сачыў за фестывалем «Тутака». Так, в нашем эфире и в субботу, и в неделю мы протягнем рассказывать про фест «Тутака», так что, спадарства, глядите Белсат. Ну а на сегодня мы заканчиваем наше выдание. Дякуем вам за комментарии, за уподобание и за то, что берете удел у нашем опытании. Спадарства, для вас працавали Анастасія Русецкая, Юлия Лобанова. До сустрэчы. Всего доброго.